У польскім радаме падчас рэпетыцыі авіашоу пацярпеў катастрофу знішчальнік F-16. Пілот Мацей Краковян не паспеў катапультавацца і загінуў. Словы спачування выказаў міністр нацыянальнай абароны Польшы Владыслаў Касіняк-Камыш. Выдатны авіятар, выдатны жаўнер войска польскага, шматразовы удзельнік розных паказаў, бездакорны, выдатны вайсковец, адданы сваёй службе, адданы войску польскаму, адданы сваім калегам. Ад свайго імя, ад імя войска польскага, усім нам, але найперш родным і знаёмым выказваю найвялікшае спачуванне, словы ўшанавання для блізкіх, аб'яднаных у болі і малітве. Хачу выказаць словы смутку і спачування ўсім тым, хто ведаў нашага выдатнага пілота. Прычыны катастрофы пакуль невядомыя. Папярэдне, паводле інфармацыі ОНЭТ, трагедыя магла здарыцца праз звальванне на малой вышыні і страту пад'ёмнай сілы падчас выканання фігуры бочка, якая лічыцца элементам найвышэйшага пілатажу. Сярод гледачоў рэпетыцыі пацярпелых няма. Аднак самое авіашоу, якое павінна было прайсці 30 і 31 жніўня, адмянілі. Сёння мае адбыцца нарада, на якой пракуратура прэзентуе першыя версіі прычынаў трагедыі. Масавыя затрыманні ў справе Гаюна адбываюцца ў Гарадзенскай вобласці, паведамляе тэлеграм-канал «Суды, задзяржання, Гродна і обласць». Аднак дакладная колькасць асобаў, да якіх прыйшлі сілавікі, пакуль невядомая. Раней Флагшток паведамляў пра больш як 250 затрыманых на Гомельшчыне. Паводле інфармацыі выдання, сілавікі маюць айды ўсіх, хто адпраўляў паведамленні праекту «Беларускі Гаюн». Ёсць тэксты паведамленняў і назвы файлаў, але не самыя здымкі. Таму сілавікі прымушаюць затрыманых прызнаць аўтарства адвольных фота, выпампаваных з тэлеграм-каналу праекту. Сваю працу ініцыятыва для маніторынгу прасоўвання расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі спыніла сёлета 7 лютага, пасля таго, як сталася вядома пра выцек звестак. 40% беларусаў маюць штомесяц меней за 1000 рублёў доходу пасля аплаты падаткаў. Такія вынікі даследавання хатніх гаспадарак па выніках другога кварталу прыводзіць Белстат. Найбольшая колькасць людзей з узроўнем доходу ніжэйшым за 1000 рублёў у Магілёўскай вобласці. Амаль палова жыхароў. Не нашмат лепш выглядае сітуацыя на Гомельшчыне і Берасцейшчыне. У сталіцы ж толькі кожны чацвёрты зарабляе меней за 1000. І столькі ж меншукоў, наадварот, маюць доход звыш 1800 рублёў. У другім квартале не мелі нават пражытковага мінімуму, які цяпер складае 487 рублёў, амаль 3,5% насельніцтва. Лідар сумнага рэйтынгу зноў Магілёўская вобласць. Там такія нізкія доходы мае кожны 20-й жыхар. Лукашенка падчас наведвання Магілёўшчыны правёў цэлую бульбяную нараду, на якой патрабаваў забяспечыць насельніцтва ураджаем карняплоду. Відавочна, асцерагаючыся, што сітуацыя з адсутнасцю гародніны ў крамах можа паўтарыцца. Але ці дастаткова толькі аднаго загаду, каб нацыянальны карняплод урадзіў? Пра гэта ў вечаром выданні студыі «Белсат» разважаў бізнэсовец і вядоўца праграмы «Атмасфера» Александр Кнырович. Яно было прынята запозна. Мы ведаем, што яно было прынята толькі з 1 траўня, таму невядома, якая сапраўды колькасць бульбы будзе вырашана, таму што дзяржаўныя установы адрэагавалі тым, што павялічылі колькасць пасеваў на 17%, але мы ведаем, што ўраджай бульбы быў меншы на 30%. Таму зараз вось гэтыя яго танцы на палях не маюць ніякага дачынення да таго, ці будзе бульба беларуская зімой і весной, ці яе не будзе. Мы аб гэтым даведаемся толькі тады, калі пабачым сапраўдныя лічбы ураджая. Гэта будзе напрыканцы кастрычніка, у пачатку лістапада. Ну і, канешне, я нагадаю, што забарона на вываз бульбы з краіны, а менавіта яна у нас працавала больш за паўгода, яна была введзена толькі ў снежні. Таму мы пабачым, што будзе далей, ці будзе бульба у беларусаў. Смешна аб гэтым казаць, але аб гэтым трэба казаць. Мы аб гэтым зможам упэўнена казаць толькі ў лістападзе ці ў снежні. Ну і, канешне, для таго, каб быў ураджай, замала прыказа Лукашэнкі, і калі б ён жадаў неяк паўплываць, то ён павінен быў пасадзіць у турму самого себя, таму што ён адзіны вінаваты ў тым, што адбылося. У жніўні ў Менску на вуліцы Паўліны Мядзёлкі шматдзетныя сем'і атрымалі доўгачаканае жытло. Вось толькі не ўсе засталіся задаволеныя якасцю навабуду пасля здачы.
Як распавялі ўладальнікі новых кватэраў агентству Мінск новасці, у некаторых памяшканнях адсутнічаюць уваходныя дзверы, а на міжпакаёвых відаць цвіль. На кухні і ў пакоях цалкам ці часткова адсутнічае ламінат, а шпалеры адстаюць ад сценаў. Як удалося высветліць, прычына ў тым, што кватэры заліло ўжо пасля здачы аб'екту ў эксплуатацыю праз завадскі брак запорнай арматуры ў сістэме водазабеспячэння. Выканальнік абавязкаў дырэктара будаўніча-мантажнага ўпраўлення нумар 1 метрабуду Роман Шлюгін запэўніў, што яны ведаюць о праблемах. І паколькі дом на гаранты, то цягам 5 гадоў падрадчык мусіць разгледзець і выправіць заўвагі. У Беларусі лета з'явілася амаль 4000 сацыяльных сіротаў. Такую інфармацыю агучыла гомельская суддзя Анастасія Парадзіна. На ейныя словы звярнулі ўвагу журналісты выдання «Флагшток». Парадзіна паведаміла, што за 2024 год бацькоўскіх правоў пазбавілі 3155 асобаў, а гэта на 400 выпадкаў больш, чым пазалетась. Найболей справаў разглядалася ў дачыненні аднаго дзіцяці, амаль 350 у дачыненні шматдзетных сем'яў. Такім чынам, колькасць дзяцей у статусе сацыяльных сіротаў павялічылася на 3955 асобаў. Вярнуць жа бацькоўскія правы змаглі толькі 92 беларусы. На перамовах з Дональдам Трампам на Алясцы Владзімір Пуцін запатрабаваў таго, чаго не здолеў дамагчыся вайною – поўнага кантролю Расіі над Донбасам. У абмен Масква абяцае замарозіць фронт. Гісторык Александр Фрыдман у размове з Белсатам адзначыў, расійскіх патрабаванняў наконт Донбасу нельга разглядаць як фінальнай мэты Крамля. Падрабязнасці чытайце на нашай старонцы ў матэрыяле пад назваю «Украіна не кропка, а шматкроп'е». Для Украіны гэта не проста тэрыторыя, а пояс крэпасцяў, сістэма умацаваных гарадоў, якія з 2014 года стрымліваюць расійскі наступ. Здача Донбасу адкрыла бы шлях да іншых буйных гарадоў. Уладзімір Зеленскі папярэджвае, што гэта не мір, а плацдарм для новай вайны. Калі сёння мы сыдзем з Донбасу ад нашых умацаванняў, з нашай мясцовасці, з вышынь, якія мы кантралюем, мы фактычна адкрыем плацдарм для падрыхтоўкі расійскага наступу. Праз некалькі гадоў у Пуціна будзе адкрыты шлях да Запорожскай і Днепрапетроўскай вобласцяў. І не толькі да іх, таксама і да Харкова. Гісторыкі праводзяць паралелі з Судэцкаю вобласцю ў 1938 годзе, калі Захад прымусіў Чэхаславаччыну саступіць яе Гітлеру. А гэта не спыніла агрэсіі, а прывяло да катастрофы. Падрабязнасці на нашай старонцы. Рэкордную партыю наркотыкаў затрымалі беларускія мытнікі. На латышска-беларускай мяжы у пункце пропуску Грыгораўшчына выявілі 637 кілаграмаў асабліва небяспечнага псіхатропнага рэчыва 4 СМС. Схаваць наркотыкі спрабавалі ў партыі пасудамыйных машинаў. Грузовое транспортное средство с товаром посудомоечные машины следовало с литовского склада через Латвию в Республику Беларусь. В пункте пропуска Григоровщина витебскими таможенниками было применено сканирование перемещаемого груза, а в последующем проведен таможенный досмотр. По результатам из посудомоечных машин было извлечено 540 упаковок особо опасного психотропного вещества 4 СМС. Як паведамляюць у мытным камітэце, былі затрыманыя ўдзельнікі злачыннай схемы – грамадзяне Беларусі, Расіі, Украіны і Літвы. Пазней у Расіі затрымалі патэнцыйных атрымальнікаў грузу. У іх знайшлі яшчэ каля 150 кілаграмаў наркатычных сродкаў. Агульны аб'ём вынятых псіхатропных рэчываў – гэта больш чым 3 мільёны разавых дозаў. Арыентацыйны кошт небяспечнага грузу мытнікі ацанілі прыкладна на 75 мільёнаў долараў. Беларускі перавознік трансагентства «Фаварыт» ад сёння запускае дадатковы аўтобусны рэйс з горадні ў Вільню. Ён будзе штодзённы з перасячэннем мяжы праз памежны пераход Беняконі. З горадні аўтобус будзе адпраўляцца а 6 вечара. Ён едзе праз Ліду і Шальчынінкай. У літоўскую ж сталіцу паводле раскладу мае прыбыць блізу 23 гадзіны. З Вільні ж аўтобус выязджае ў зваротны шлях а 10 раніцы з прыбыццём у горадню а 15 гадзіне. Нагадаем, што 12 жніўня перавознікі Еўралайнс і Менсктранс зменшылі колькасць рэйсаў у Літву на патрабаванне Міністэрства транспарту гэтай краіны. Гэта прывяло да скачку коштаў на квіткі ў агрэгатараў. Але нягледзячы на рост цэнаў, усе месцы ў аўтобусах былі раскупленыя на 2 тыдні наперад. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Аднак не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.